Даведаўшыся з нямецкіх газет аб тым, што адбываецца ў Расіі, Карповіч вырашыў дзейнічаць. Не распавядаючы нікому пра свае планы, ён набывае рэвальвер і прыязджае ў Пецярбург. Спыняецца ў сціплых нумарах па Казанскай вуліцы, складае прашэнне на імя міністра Багалепава аб залічэнні яго, Пятра Карповіча, ў студэнты Пецярбургскага тэхналагічнага інстытута. А 14 лютага 1901 года у прыёмны дзень міністра Карповіч накіроўваецца ў Міністэрства асветы, якое знаходзілася на Фантанцы. У той дзень Багалепаў з уласцівай яму пунктуальнасцю прыехаў у міністэрства каля 13 гадзін. Міністр стаў абыходзіць наведвальніка. Пётр Карповіч ужо знаходзіўся ў прыёмнай. Паводле паказанняў сведкі на судзе, убачыўшы Карповіча, ён падумаў: які няшчасны малады чалавек, які нервовы і хворы, бледны, рукі трымцяць, і на твары было прыкметнае перасмыкванне. Яшчэ б не нервавацца. У руцэ ён сціскае прашэнне, а ў кішэні рэвальвер. Да апошняй хвіліны ён не можа прымусіць сябе стрэліць у чалавека, нават такога, якога лічыць вінаватым у пануючай несправядлівасці. Тым часам Багалепаў, падышоўшы да суседа Карповіча, выслухаў яго просьбу аб адкрыцці ў Чарнігове рэальнай вучэльні. У адказ міністр заявіў: «Дайце нам сведчанне ад найбольш заможных памешчыкаў і дваран, што яны будуць аддаваць у вучэльні сваіх дзяцей. Мы не жадаем адкрываць вучэльні для разначынцаў». На судзе Пётр Карповіч заявіў, што менавіта гэтыя словы міністра канчаткова знялі ўсе яго ваганні. Завяршыўшы размову з чарнігаўскім галавой, Багалепаў перайшоў да Карповіча і ўзяў у яго прашэнне. Зноў павярнуўся да яго суседа, і ў гэты момант грымнуў стрэл. Паранены ў шыю, міністр упаў на паркет прыёмнай. Карповіча схапілі і звязалі. «Не бойцеся, я не пайду, я зрабіў сваю справу». Ён ведае, што здзейсніў замах і гатовы паўстаць перад судом. Багалепаў памёр ад атрыманага ранення 2 сакавіка 1901 года. Праз 2 тыдні пасля яго смерці, 17 сакавіка, у Пецярбургскім акруговым судзе слухалася справа аб ягоным забойстве. Працэс быў закрытым і доўжыўся каля 6 гадзін. Падчас следства і на судзе Карповіч трымаецца мужна, тлумачыць, чаму ён страляў у Багалепава. Ён таксама кажа, што ў яго не было намера забіць міністра, дастаткова было параніць. Але выступіць супраць яго ён лічыў сваім маральным абавязкам. Карповіч настолькі цвёрда быў гатовы прыняць смерць, што на сустрэчы з маці патрабуе ад яе не падаваць прашэнне аб памілаванні. У тэрарыстаў меўся своеасаблівы маральны кодекс, які прадугледжваў 2 прынцыпы: прынцып выбарчасці і прынцып прапарцыянальнасці. Прынцып выбарчасці азначаў наступнае: ахвяры абіраліся сярод прадстаўнікоў уладных структур, сярод тых людзей, якія былі вінаватыя ў крывавых забойствах, у падаўленні паўстанняў, у уціску дэмакратычных правоў і свабод. А прынцып прапарцыянальнасці прадугледжваў той момант, што тэрарысты гатовы былі аддаць сваё жыццё ў абмен на жыццё ахвяраў, якія яны абіралі. Менавіта па гэтаму тэрарысты не падавалі прашэнне аб памілаванні. Так тэрарыст Іван Каляеў адмовіўся падаваць прашэнне аб памілаванні нават пасля таго, як яго ў турме навясціла ўдава забітага ім Сергея Александровича, княгіня Елізавета Фёдоровна, якая была сапраўды веруючай жанчынай і вельмі прасіла Каляева, каб ён звярнуўся да ўладаў з просьбай аб памілаванні. Аднак Каляеў ёй у гэтым адмовіў. Так, першыя тэрарысты прытрымліваліся правіла, што нявінныя людзі не павінны гінуць падчас здзяйснення тэрарыстычных актаў. Напрыклад, той же самы Іван Каляеў некалькі разоў рабіў спробы замаха на жыццё Сергея Александровича, аднак кожны раз з ім побач апыноўваліся ягоная жонка і дзеці, і Каляеў пераносіў свой замах. Яго судзіць асаблівая прысутнасць, прычым закрытым паседжаннем. Але беларускі рэвалюцыянер усё роўна прамаўляе. Адзін з матываў яго акта супраць Багалепава гэта тое, што міністр не хацеў, каб бедныя вучыліся ва ўніверсітэтах. Пётр Карповіч з уласцівай яму адкрытасцю заявіў суду, што не асабліва баіцца і смяротнага пакарання, якога, зрэшты, няма ў арсенале гэтага суду, а катарга і напагатове яго не спалохае і не выправіць. Падсудны Пётр Карповіч быў прысуджаны да пазбаўлення ўсіх правоў і ссылцы на катаржныя работы тэрмінам на 20 гадоў. Праз 2,5 месяцы, 5 чэрвеня 1901 году,
выйшаў царскі ўказ, які загадваў вярнуць адпраўленых у салдаты кіеўскіх і пецярбургскіх студэнтаў ва ўніверсітэцкія аўдыторыі. Першыя 5 гадоў катаргі Карповіч адбываў у знакамітай Шліссельбургскай крэпасці. Ён вывучыў у турме пераплётную справу, сталярнае, сапожнае, кавальскае майстэрства, агародніцтва. Стасункі Пятра Карповіча з вязнямі унеслі ў іх жыццё ажыўленне. Ён распавядаў ім падрабязнасці рэвалюцыйнай барацьбы ў Расіі, пра працоўны рух, пра стачкі тысяч рабочых, пра вулічныя дэманстрацыі, пра студэнцкія хваляванні. Валодаючы выдатнай памяццю, ён азнаёміў іх з праграмамі рэвалюцыйных партый, зместам нелегальных выданняў, рэзалюцыямі партыйных з'ездаў і іншымі матэрыяламі. Ад яго шліссельбуржцы даведаліся аб развіцці рэвалюцыйнага руху ў роднай краіне. Турма не зламіла Пятра Карповіча. Тут ён двойчы трымае галадоўку, дамагаючыся захавання сваіх правоў. Абаяльны жыццялюб, ён і ў вязніцы становіцца душой арыштанцкай кампаніі. Зняволеныя ў змрочных скляпеннях нібы апынаюцца на волі, слухаючы ўкраінскія і беларускія песні ў выкананні Петруся, як звалі яны Карповіча на беларускі лад, а ў Шліссельбургу адбывалі зняволенне легенды рэвалюцыйнага руху. Апошні кіраўнік выканаўчага камітэта народнай волі Вера Фігнер, выдатны навуковец Мікалай Марозаў. Падчас шпацыру па турэмным двары Карповіч, не звяртаючы ўвагі на ахову, пераскоквае праз агароджу, каб гуляць пад руку з Фігнер. Вядома, што Пётр Карповіч здзейсніў забойства Багаліпава па сваёй уласнай ініцыятыве, а не як прадстаўнік нейкай партыі, але партыя неўзабаве з'явілася. У 1902 годзе ўтвараецца партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў, або эсэраў, асноўным метадам барацьбы якой становіцца менавіта індывідуальны тэрор. Асноўнымі мэтамі тэрарыстаў былі наступныя мэты. Па-першае, яны хацелі дэзарганізаваць урад. Па-другое, яны хацелі ўступіць у своеасаблівую форму дыялога з гэтым самым урадам і дабіцца таго, каб адбылася нейкая рэакцыя на іх дзеянні, каб урад, мажліва, змяніў сваю палітыку. І па-трэцяе, яны хацелі ўзбудзіць народ, каб народ пайшоў за іх мэтамі і з дапамогай народа дабіцца пабудовы новага сацыяльнага ладу, да якога яны так імкнулі. Індывідуальны тэрор, ён і ў тыя часы выклікаў, канешне, рэакцыю. Калі людзі выступалі там з прамовамі, калі людзі пісалі творы, якія не ўсе маглі прачытаць, ці не ўсе маглі зразумець, гэта не так дзейнічала, як сапраўды забойства. А калі гэта было забойство, адказ на забойство, это ўжо быў вялікі гераічны ўчынак, ці забойство ў адказ на агідную нейкую акцыю, як, дарэчы, у выпадку з Карповічам было. Гэта выклікала рэзананс. У красавіку 1902 года быў забіты міністр унутраных спраў Дзмітрый Сіпягін. Яго забойца не толькі вытрымана разрадзіў свой рэвальвер, але і здолеў асабіста ўручыць яму ягоны прысуд, пасля чаго абыякова чакаў арышт. У ліпені таго ж года было здзейснена забойства кіраўніка харкаўскай паліцыі. У траўні 1903 году у фімскага губернатара. У ліпені 1904 году быў падарваны новы міністр унутраных спраў Плеве. Ягоным забойцам стаў Сцяпан Балмашаў. У лютым 1905 году самаробная бомба, кінутая рукой Івана Каляева, разарвала на часткі чальца імператарскай фаміліі, вялікага князя Сергея Александровича. У красавіку наступнага году быў паранены Дубасаў, тагачасны маскоўскі губернатар, які быў вінаваты ў крывавым уціску маскоўскага паўстання часоў першай рускай рэвалюцыі. Далей болей. На працягу аднаго года, пачынаючы з кастрычніка 1905-го, 3611 афіцыйных асоб імперыі былі забітыя або параненыя. До канца 1907-го агульная колькасць афіцыйных асоб, забітых ці параненых, дасягнула ўжо лічбы у 4500. Іх замахаў прыйшоўся на 1905-1906 год і не быў больш пераадолены. Але нават і ў больш спакойныя гады размах тэрору быў значны. Пачынаючы са студзеня 1908 і да сярэдзіны траўня 1910 года было афіцыйна зарэгістравана 19 957 тэрарыстычных актаў і рэвалюцыйных рабаванняў, у выніку якіх было забіт 732 афіцыйных і 3051 прыватных асоб.
а 1022 афіцыйных і 2829 прыватных асоб былі параненыя. Усяго ў перыяд паміж 1894 і 1916 гадамі каля 17 000 чалавек сталіся ахвярамі рэвалюцыйных тэрарыстаў.